БДУ стартаваў тыдзень роднай мовы. На філалагічным факультэце адбылася цырымонія яе адкрыцця. Вітальныя словы сказалі першы прарэктар БДУ Дмітрый Мядведзеў, дэкан філалагічнага факультэта Іван Роўда, значныя дзеячы беларускай навукі і мастацтва Анатоль Бутэвіч, Александр Лукашанец, Вячаслаў Рагойша, а таксама доктар лінгвістыкі Сіёра Кіасава. Гэта вельмі важная свята для мяне і для усіх. Міжнародны дзень роднай мовы адзначаецца штогод па ініцыятыве ЮНЕСКА 21 лютага. Традыцыйна адкрыццё тыдня пачалося з гульні на цымбалах. У гэтым годзе выступіў дуэт Алесі Старухінай і Лізаветы Ларыёнавай. У межах свята мноства вершаў было прысвечана беларускім дзеячам, Францыску Скарыну, Ефрасіні Полацкай, Францішку Багушевічу і іншым. Запланаваны літаратурныя сустрэчы з замежнымі і беларускімі пісьменнікамі і перакладчыкам кніг пра Гарры Поттера Аленай Лянкевіч. Дзень роднай мовы для нас, для філолагаў, тым больш беларусаведаў, звязаных з мовай, это вельмі важны і асаблівы перыяд, потому што кожны год філфак и мы все выкладчики кафедры, конечно, рыхтуемся до этого дня, потому что нам хочется довести до всех, тем лику до наших студентов, что родная мова – это тое багацце, тое, чем мы повинны ганарыцца и повинны обовязково працягваць традыцыі этой мовы. Тыднёвую тэматыку працягнуць творчая гасцёўня, круглыя сталы і прэзентацыя кнігі Вячаслава Рагойшы. Святочныя мерапрыемствы будуць праходзіць да 27 лютага ўключна.